Дорогие браты и сестры, сегодня переживаем другий день наших парафіяльных великопостных реколекций. Темой наших сёлетніх великопостных разважанняў з'яўляецца милосердность и прабачэнне. Вельмі важные рэчы для христианина, который хочет жить по-божему у сучасным свете. Учора мы разважалі над тым, што калі хтосьці нас пакрыўдзіць, асабліва тады, калі крыўда вельмі моцная, то першае, што хочацца ў адказ зрабіць, гэта адказаць злом за зло. І ў гэтым моманце заўсёды трэба сябе устрымаць. А устрымаць тады, калі нас напаўняюць вялікія негатыўныя пачуцці у дачыненні да крыўдзіцеля, як мы гэта учора казалі, дапамагае ў дадзеным моманце, у першым моманце розум. Розум – гэта тое, на што ў першым моманце, калі хочацца адпомсціць, трэба абаперціся. А ўжо потым рабіць наступныя крокі на шляху прабачэння. Так вось, сённяшнія нашыя разважанні, яны будуць датычыцца такой рэчы. Што рабіць з негатыўнымі пачуццямі, которые напаўняюць сэрца вельмі моцна, калі мы дасведчваем вялікай крыўды? Калі мы дасведчваем моцную крыўду, найчасцей у нашай псіхіцы, у нашых унутраных перажываннях адбываецца штосьці такое, як дэгуманізацыя крыўдзіцеля. Яшчэ інакш можна гэта сказаць, абесчалавечванне крыўдзіцеля. Як гэта зразумець? Калі нас сапраўды хтосьці вельмі моцна дастане, вельмі моцна пакрыўдзіць, то гэтаму чалавеку мы, нават, можа, часта не хочучы, неусвядомлена пачынаем прыпісваць самыя найгоршыя рысы, можна сказаць, дэманічныя рысы. На ўзроўні словаў мы неаднойчы нашых вялікіх крыўдзіцеляў акрэсліваем такім чынам. Мы кажам, ну не, гэта не чалавек, гэта нейкая жывёла, часам горш, чым жывёла. Так можа паступаць толькі нелюдзь. І мы пачынаем пастаянна пра гэтага нашага крыўдзіцеля думаць. Хто быў учора на першай канферэнцыі, той памятае гэты вобраз. Мы, калі нас моцна пакрыўдзіць, губляем сваю свабоду. Мы стаемся прывязанымі да крыўдзіцеля, можна сказаць, такой нябачнай нітачкай. Мы заўсёды пра яго думаем, заўсёды унутрана пракручваем яшчэ і яшчэ тую крыўду, которая здарылася. Мы думаем пра гэта ўсё, а нашыя думкі што? Яны узмацняюць негатыўныя пачуцці у дачыненні да крыўдзіцеля. Мы пачынаем адчуваць усё гэтае негатыўнае, а яны накручваюць нашыя думкі. І вось менавіта такім чынам чалавек трапляе у замкнёнае, праклятае кола непрабачэння, кола перажыванай крыўды. Дык вось, каб вырвацца з гэтага кола і увайсці на шлях прабачэння, пра што мы ўжо учора крышачку разважалі, вельмі дапаможная ёсць такая рыса, як эмпатыя. Менавіта яна дазваляе перарваць гэтае кола і вызваліць пазітыўныя эмоцыі, которые спрыяюць таму, што мы стаемся здольнымі прабачыць. Увогуле, што такое эмпатыя? Эмпатыя – гэта здольнасць спачуваць. Ці, каб больш зразумела было, это здольнасць сачувстваваць. І тут са здзіўленнем можна задаць пытанне. Гэта ў якім сэнсе спачуваць? Гэта каму сачувстваваць?
спачуваць таму чалавеку, который мяне пакрыўдзіў, который мяне моцна дастаў. Ёсць такая гісторыя, як габрэйскі духоўны рабін запытаўся свайго верніка: «Скажы мне, калі ласка, як на твою думку, калі заканчваецца ноч і надыходзіць дзень?» Вернік габрэй падумаў і кажа: «Ну, можа тады, калі на небе з'яўляецца першы праменьчык сонца». Рабін кажа: «Не». Вернік габрэй яшчэ падумаў і кажа: «Ну, можа тады, калі можна ўжо адрозніць чалавека, напрыклад, ад нейкага куста». Рабін кажа: «Не, дарагі мой, дзень распачынаецца тады, калі ў твары чалавека, якога мы сустракаем, мы патрапім распазнаць нашага брата альбо нашу сястру. Пакуль гэтага няма, унутры кожнага з нас пануе ноч». Дык вось, вяртаючыся да эмпатыі, трэба сказаць, што менавіта яна дапамагае распазнаць у асобе крыўдзіцеля слабога, грэшнага, можа, нават вельмі злога, але нашага брата альбо сястру. Увогуле, якім чынам гэта тэхнічна можна рабіць? Як можна ў сабе выпрацоўваць здольнасць да эмпатыі? Першае, што трэба зрабіць, гэта неабходна паспрабаваць сябе паставіць на месца крыўдзіцеля і паглядзець яго вачыма на нас саміх. Паглядзець на сябе самога з перспектывы таго чалавека, который цябе пакрыўдзіў. Ведаеце, падобна часам робяць следчыя. Яны, каб раскрыць злачынства, выкарыстоўваюць такі метад. Ставяць сябе на месца злачынцы і стараюцца паглядзець яго вачыма на тую сітуацыю, у якой злачынца дзейнічаў. Яны, каб убачыць матывы злачынца і раскрыць тое злачынства, якое хтосьці учыніў. Мы ж павінны пастарацца вось гэта зрабіць дзеля таго, каб паспачуваць, каб прабачыць таму, хто нас пакрыўдзіў. Ведаеце, паставіць сябе на месца крыўдзіцеля – гэта вельмі карысная рэч. Увогуле вельмі карысная рэч паспрабаваць паглядзець на сябе збоку. Як цябе бачаць іншыя людзі? Ведаеце, чаму гэта так важна? А таму, што праўда ёсць тое, што мы часта не такія самыя, як нам гэта здаецца. Вельмі часта мы адчуваем сябе намнога лепшымі, чым мы ёсць насамрэч. Ведаеце, калі мы рыхтаваліся да таго, каб стаць святарамі, на пэўным этапе фармацыі у нас было такое выхаваўчае практыкаванне. Зразумела, да святарства ішлі групамі, курсамі, былі тыя людзі, сярод якіх мы жылі, маліліся, працавалі, займаліся рознымі справамі. Карацей кажучы, ішлі да святарства. І вось на пэўным этапе было такое практыкаванне, якое у перакладзе на нашу мову называлася як дыван, кавёр. Это значит, што сыпольнасць себе выклікае на дыван, на кавёр. Як это выглядала? Сядзіць група паўколлем, сядзіць выхавацель, той, который адказваў за нашу фармацыю, святар, папярэдне памаліўшыся да Бога аб духу праўды, хтосьці выходзіць, сядае на крэсла, на дыване, а кожны па чарзе пачынае пры сябе выказваць тое, як ён цябе бачыць. І рысы негатыўныя, і рысы пазітыўныя.
а ты просто сядзіш і слухаеш. Не маеш права аспрэчваць, не згаджацца, ці наадварот там апладзіраваць, казаць, што ўсё правільна. Просто слухаеш пра сябе. І ведаеце, са свайго уласнага досведа я вам скажу, што гэта вельмі добрае практыкаванне. Што сапраўды я адкрыў, што многіх рэчаў я быў свядомы, напрыклад, пазітыўны. Але пачуў таксама такія рэчы, якія пра сябе не думаў, а як аказалася, пазітыўныя яны былі. Таксама я убачыў і некаторыя рэчы негатыўныя, аб которых не дадумываўся, што яны ёсць. А яны, як сведчылі пра гэта браты, насамрэч былі. І ведаеце, што важнае нясе і гэтае практыкаванне, і увогуле, калі мы імкнемся паглядзець на сябе збоку. А менавіта тая праўда, што людзі могуць нас успрымаць зусім інакш, чым мы самі сябе. І, адпаведна, свайго ўспрымання ў дачыненні да нас дзейнічаць. Ведаеце, гэта вельмі складаная справа улезці, так бы мовіць, у скуру іншага чалавека. Але вельмі важная, бо з перспектывы іншага чалавека лягчэй зразумець іншага чалавека. Напрыклад, што нехта дзейнічаў не таму, што ён уцелаўлёнае зло, не таму, што ён нават прагнуў табе зрабіць зло, але, напрыклад, проста дзейнічаў пад уплывам нейкага ціску, нейкіх умоваў, акалічнасцяў. У маім жыцці было некалькі такіх сітуацый, калі спрэчка з іншым чалавекам зайшла так далёка, што іншы патрапіў выказаць такія меркаванні пра мяне самога, што я проста трапляў у шок. Але потым, калі вось я застаўся з гэтымі меркаваннямі, то зразумела, гэта мог бы быць вораг на ўсё жыццё. Але калі стараешся пераламаць гэтую сітуацыю, я стараўся яе пераламаць, шукаў шляхоў, каб паразмаўляць другі раз, каб перапрасіць і, можа, даць магчымасць іншаму чалавеку перапрасіць мяне аб тым, што сказана, каб паяднацца. І, працягваючы такія гаворкі, пытаўся: слухай, ці ты сапраўды пра мяне так думаеш, як тады сказаў? І чалавек кажа: абсалютна не. Я кажу: так а чаму ты так сказаў? Таму што былі такія эмоцыі. Ведаеш, калі цябе б'юць, калі ты у цэнтры нейкай барацьбы, тады хапаешся за ўсё, што пад рукой, каб бараніцца. Браты і сёстры, так вось, калі мы пачынаем глядзець на сябе саміх вачыма іншых людзей, вачыма нашага крыўдзіцеля, то гэта дазваляе крыўдзіцелю вярнуць людскі твар. І мы паступова пачынаем пераконвацца, што ён не абсалютнае зло, а проста, можа, чалавек, который у пэўным моманце паддаўся ціску нейкіх акалічнасцяў. Бывае так, што учынак з'яўляецца настолькі агідным, настолькі незразумелым, напрыклад, як забойства для забавы, што эмпатыя яна ўвогуле немагчымая. Тады застаецца яшчэ адна рэч. Гэта злітавацца над такім чалавекам. Чаму? Таму што такое можа рабіць толькі чалавек унутрана паралізаваны, унутрана зруйнаваны, інвалід. Пакалечаная чалавечнасць яна заўсёды павінна выклікаць літасць да чалавека, павінна схіляць да міласэрнасці. Браты і сёстры, з практычнага пункту гледжання таксама вельмі карысным з'яўляецца яшчэ адна практыка, каб выклікаць у сабе эмпатыю да таго, хто нас пакрыўдзіў. Гэта практыка уяўлення верагодных фактаў пра тую асобу, которая нам учыніла зло.
Ну як гэта робіцца? А менавіта такім чынам. Мы стараемся падумаць пра гісторыю жыцця гэтага чалавека. Што гэты чалавек таксама быў малым дзіцём, што гэты чалавек меў бацькоў. Бацькі вельмі стараліся, каб чалавека, который мне учыніў зло, выхаваць культурным, прыстойным чалавекам. А тут атрымалася такая рэч, нечаканая. Атрымаўся, так бы мовіць, такі аблом. З гэтага чалавека вырас той, хто вырас, і хто паступае вось менавіта такім дрэнным чынам. Вось для эмпатыі вельмі важны такі рух фантазіі, бо такая фантазія, яна пачынае працаваць на карысць прабачэння. Паглядзіце, такім жа самым чынам дзейнічаў і Езус Хрыстус. Фарысеі, яны на яго нападалі, яны яго пераследавалі, хацелі яго забіць, а ён што? А ён даваў рух фантазіі. Ён расказваў пра іх прыпавесці. Яны яго хацелі забіць, а ён кажа прыпавесць пра згубленую авечку і параўноўвае іх з згубіўшыміся ў жыцці людзьмі. Яны яго пераследавалі, а ён параўноўвае іх з блудным сынам. Браты і сёстры, у свеце робіцца шмат вельмі складаных аперацый. Да найбольш складаных мы можам залічыць, напрыклад, нейкія мікраскапійныя аперацыі на воку ці нейрахірургічныя. А ў духовным жыцці таксама. Ёсць адна з самых, калі не самая, складаная аперацыя. На чым яна палягае? А менавіта на эмпатыі, которую мы чынім. Эмпатыя, яна у гэтым сэнсе праяўляецца ў чым? І аперацыя палягае на чым? Яна дазваляе аддзяліць дрэнны, крыўдзячы ўчынак, зло, грэх асобы ад самой асобы. Яшчэ раз, аперацыя, которая палягае на тым, каб аддзяліць тое зло, которое чалавек чыніць, ад асобы самого чалавека. Як гэта робіцца? Канешне, гэта робіцца толькі ў акалічнасцях малітвы. Святы Бенедыкт, вялікі настаўнік духоўнага жыцця, ён пра гэта казаў наступным чынам. Молячыся, мы заклікаем Духа Святога. Тут гэта вельмі важна. Звярнуцца да Духа Святога, каб ён дапамог правесці гэтую аперацыю. Каб ён напоўніў нашыя сэрцы міласэрнай любоўю. Каб мы ненавідзелі грахі, але любілі братоў. Вось гэтая аперацыя, вынікам якой з'яўляецца гэта. Узненавідзець грэх, які учыніў чалавек, у прыватнасці супраць мяне, ад самого чалавека. І ведаеце, калі мы у дачыненні да нашых крыўдзіцеляў такім чынам сапраўды будзем спрабаваць паступаць, то пакрысе унутры нас пачнецца працэс дэманізацыі крыўдзіцеля. Што гэта значыць? Што той, хто нам учыніў крыўду, ён паступова перастане быць дэманам у маіх вачах. Паступова перастане быць уцелаўлёным злом. Эмпатыя – гэта вельмі вялікая рэч. Уключаем эмпатыю, і мы перастаем толькі асуджаць чалавека, который нам учыніў зло, і пагарджаць ім. Да нас пачынаецца вяртацца свядомасць, што нават людзі, которые чыняць зло, яны маюць сваю асобасную годнасць. Яны з'яўляюцца дзецьмі Божымі. Канешне, хворымі, унутрана пакалечанымі, але ўсё ж такі дзецьмі Божымі, як мы. Што за такіх людзей таксама памер Езус на крыжы. Уключаем эмпатыю, і у нас уключаецца адначасна свядомасць, што кожны чалавек у жыцці можа упасці, што ўсе мы
з'яўляемся слабымі і грэшнымі. Вось для эмпатыі вельмі важнай з'яўляецца свядомасць нашых уласных слабасцяў і він. І тое, што яны Богам прабачаныя. Падчас Вялікага посту мы асаблівым чынам задумваемся над нашымі грахамі, над нашымі слабасцямі. І не толькі дзеля таго, каб іх аддаць Пану Богу, каб Ён іх перамяніў, каб нас зрабіў больш дасканалымі. Але мы узіраемся ў нашай слабасці і віны дзеля таго, каб у нас нарадзілася эмпатыя, міласэрны падыход да іншых людзей, которые таксама з'яўляюцца слабымі, которые таксама з'яўляюцца недасканалымі. Ведаеце, часам кажуць, што існуе такі двухбаковы духоўны рух, які павінен пастаянна быць у чалавеку адчынены. На чым палягае гэты духоўны рух? З аднаго боку, я усведамляю свае грахі, свае слабасці і прымаю Божую міласэрнасць, Божае прабачэнне. І рух у які бок? Гэта мяне чыніць здольным, каб прабачаць іншым. А потым наадварот. Я прабачаю іншым, я маю ахвоту гэта рабіць, я стараюся. І гэта мяне чыніць здольным прымаць прабачэнне для сябе асабіста з боку Бога. Гэта вось такое благаслаўлёнае кола міласэрнасці. Эмпатыі таксама вельмі спрыяе перакананне, што так як кожны чалавек можа учыніць зло, можа упасці, паддацца слабасці, так кожны чалавек мае шанс на навяртанне. І ведаеце, вось толькі такім чынам, папрацаваўшы над нашымі пачуццямі, можна прыняць канчатковае рашэнне аб прабачэнні. І звярніце ўвагу, хто быў учора на канферэнцыі, ужо чуў пра рашэнне аб прабачэнні. Рашэнне, которое прымаецца на падставе розуму, абапіраючыся на розум, што я уваходжу на шлях прабачэння, я не буду помсціць. Сёння мы кажам ужо пра другое рашэнне. Папрацаваўшы над пачуццямі, калі мы ідзем на малітву, і на малітве, падчас малітвы, мы ахвяроўваем сваю крыўду, аддаем нашага крыўдзіцеля Богу, у яго міласэрныя рукі. З такімі ці іншымі словамі. Я прабачаю, бо Христос памер за мае грахі і нястомна адорвае мяне прабачэннем. Я прабачаю, бо Христос памер за мае грахі і нястомна адорвае мяне прабачэннем. І ведаеце, на пачатку вось увесь гэты алгарытм дзеяння, вось крочання гэтым шляхам прабачэння, этапы, яны могуць здавацца штучнымі. Але калі мы яшчэ і яшчэ раз гэта робім, то з упэўненасцю дасведчым, што малітва аб прабачэнні, калі я пачынаю такім чынам звяртацца да Бога, то яна на пачатку можа ненадоўгі, але на нейкі час напоўніць сэрца суцяшэннем, супакоем, а нават і радасцю. Вось будзе адбывацца гэта замена пачуццяў, которая мае месца быць падчас прабачэння. Калі негатыўныя пачуцці у дачыненні да крыўдзіцеля заменяюцца на пазітыўныя. Негатыўныя пачуцці могуць вярнуцца, і тады ізноў трэба паўтарыць гэты алгарытм. Тады ізноў трэба памаліцца аб прабачэнні, даверыць Богу. І тое ўсё крыўднае, што ў сабе нашу, і тую асобу, якая мяне пакрыўдзіла. Трэба ўсведамляць, што прабачэнне, яно не з'яўляецца забыццём крыўды. Нам часам так здаецца, што прабачыў, калі я ўжо не памятаю, што сталася. З хвілінай прабачэння не знікнуць нашыя успаміны, звязаныя з траўмай. Бо малітва аб прабачэнні, яна не ачышчае памяці. Вось так прабачыць і забыцца
можа толькі пан Бог. Мы ж можам толькі прабачыць, але ўсё ж такі крыўду памятаць. І гэта з'яўляецца нават такім абаронным механізмам. Калі б мы забываліся пра дасведчаныя крыўды, то мы маглі б трапляць яшчэ і яшчэ раз у тыя сітуацыі, калі нас бы крыўдзілі такім самым чынам. Памяць аб крыўдзе – гэта абаронны механізм. Як кажуць, на памылках вучацца. Але прабачаючы, мы крыўду пачынаем перажываць па-іншаму. Набіраем да здарэння дыстанцыю, крыўда ўжо ў нас не выклікае такіх моцных эмоцый. Паступова, як мы казалі, змяняецца ацэнка вінавайцы. Пачынаем заўважаць у ім чалавека, а не пачвару. Калі можна сказаць, што працэс прабачэння закончаны. А менавіта тады, калі я ўжо не жыву ўспамінамі крыўды. Нават калі гэтыя ўспаміны ад часу да часу прыходзяць, яны ўжо мяне моцна не закранаюць. Яны ўжо не выклікаюць, як раней, негатыўныя пачуцці. Таму, браты і сёстры, заканчваюць сённяшнюю канферэнцыю, хочацца яшчэ раз падсумаваць. Калі мы уваходзім на шлях прабачэння, то важнымі з'яўляюцца наступныя этапы. Першае – гэта трэба убачыць спазнаную крыўду, канкрэтна яе назваць, таксама канкрэтна акрэсліць, хто з'яўляецца крыўдзіцелем. Потым наступны крок, дзякуючы розуму, насуперак тым негатыўным эмоцыям, которые мяне перапаўляюць, прыняць рашэнне, што я уваходжу на шлях прабачэння. Потым тое, пра што мы гаварылі сёння, праз эмпатыю і праз малітву трэба папрацаваць над негатыўнымі пачуццямі, каб яны былі такім чынам перамененыя ў пазітыўныя, каб вось нейтралізаваць гэтага унутранага дэмана, якім ёсць нашая крыўда, который сядзіць глубока ўнутры нас і нас нішчыць. Браты і сёстры, вось гэтым шляхам я прапаную папрацаваць кожнаму з нас над сабой падчас гэтага благаслаўлёнага часу вялікага посту, шырэй таксама выкарыстоўваць, ісці гэтым шляхам на працягу нашага жыцця. І няхай Езус Христус міласэрны у гэтым нам дапамагае. Амин.